Першы кадэцкі клас з'явіўся ў Брэсце. З гэтай нагоды ў 35-й сярэдняй школе абласнога цэнтра прайшлі святочныя мерапрыемствы, на якіх прысутнічала і здымачная група навін рэгіёна. Две літары К на іх пагонах не проста прыгожая абрэвіатура. Перш за ўсё адказнасць, гонар і годнасць. Таму гэты дзень для хлопчыкаў і дзяўчынак 35-й школы Брэста асаблівы. Ідэя стварэння ў абласным цэнтры першага кадэцкага класа належыць старшыні гарвыканкама. Менавіта ён стаяў ля вытокаў адраджэння кадэцкага руху ў Брэсце некалькі гадоў таму. Кульмінацыя свята – уручэнне навучальнай установе кадэцкага сцяга, створанага спецыяльна для яе. Каждый мужчина, который прошел армию, вынос знамени, вручение знамени, это дорогого стоит, это святыня. За эту святыню умирали люди, но знамя спасали. Потеря знамени – это позор для части, а вручение знамени и его пронести через всю жизнь – это почет и обязанность, наверное, мужская, очень высокая. Поэтому, конечно же, трепетное чувство, что ребятишки получили свое знамя. Знамя – это как путеводитель жизни. У гэты дзень добрыя словы ад настаўнікаў, афіцэраў і родных людзей, святочны вальс і галоўная клятва кодексу гонару кадетаў. Открывается кадетский корпус, знамя – это символ кадетского корпуса, тоже важное для нас. Такая честь. Кадетские корпуса – это все братья, и для нас тоже важно, что наши кадеты принимают клятву, они не просто принимают, а будут служить этой клятве, равняться под нее. Я буду кадетом, для меня это очень важно. А что значит быть кадетом? Быть кадетом – это быть мужчиной, защищать свою родину, конечно же. У сям'і Арсенія Барановскага не одно пакаленне военных. Дзядуля, які ўсё жыццё прысвяціў арміі, не мог не падтрымаць унука ў такі дзень. Мне приятно, что преемственность поколений продолжается. И мне бы очень хотелось, чтобы мой внук и его товарищи, соответственно, которые сегодня с ним стояли рядом в одном строю, чтобы они стали достойными гражданами нашего общества. И вот я это говорю с дрожью в голосе. И мне хочется дожить до того дня, когда мой внук пополнит ряды офицерского корпуса. Сёння стаіць пытанне аб стварэнні ў Брэсце кадэцкага корпуса, які, дарэчы, калісьці тут існаваў. Калі гэта спраўдзіцца, то можна будзе казаць пра тое, што брэсцкія кадэты, як ніхто, ведаюць цану словам і клятвам. Тацяна Болтуць, Юрый Плінда, абласныя навіны, Брэст.